Вясковы дурачок Іванка звычайна ў беларускіх казках сядзеў і перасыпаў попел з адной жменькі ў другую, але попел тут паказвае, што Іванка той самы стане потым героем, а попел вельмі важная рэч, яна выкарыстоўваецца шмат дзе ў беларускай народнай традыцыйнай медыцыне і ў загаворах на здароўе. Попел – гэта сімвал аднаўлення жыцця, агню такога жыццёвага, моцы. Захоўвалася гэтая сіла нават у попеле, а каб надаць яму яшчэ больш чароўных з такіх уласцівасцяў, яго трэба было, напрыклад, прасеяць праз перакуленае сіта, альбо разбавіць вадой, которая нацякла з жолаба страхі, калі ішоў дождж. І вось з такога попела скачвалі кульку, а кулькай можна было альбо абкатаць дзіцятка, альбо па 4 кутах ночваў правесці і памыць у той вадзе дзіцятка, альбо вынесці на раздарожжа гэты попел і даць яму развеяцца на юру на ўсіх вятрах. Лічылі, што калі попел развеецца, то і здароўе вернецца да таго чалавека, которага такім чынам лекавалі. Апроч таго, што выкарыстоўвалі штодзённы попел, быў яшчэ і суперпопел. Гэта попел, который утрымліваўся з таго, як палілі печ на каляды, альбо як палілі вогнішча на купалле. Калядны попел дапамагаў вывесці з хаты прусакоў. Напрыклад, калі здуць яго са свежаспечанага хлеба праз вакно, то і прусакі ўслед за ім сыдуць. А вось попел купальскі пасыпалі на капусту і казалі, што гэта будзе ад чарвей. А яшчэ з купальскім попелам можна было выманіць з хатаў усіх вясковых чараўніц. Трэба было проста ўночы за жменькай гэтага купальскага попела выйсці на раздарожжа. І вось тады ўсе чараўніцы збягуцца і будуць прасіць гэты попел аддаць. Можаце паспрабаваць. У рэлігійнай практыкі таксама попел перайшоў хіба што з паганскіх часоў. Беларускія каталікі адзначаюць папяляную сераду. Гэта дзень перад Вялікаднем, калі спальваюць леташнія вербачкі і асвянчаюць іх попел, а потым пасыпаюць ім галаву на тое, што помняць пра мукі Хрыста.